Што вядома пра замах на Святлану Ціхановскую, да чаго тут Роман Пратасевіч, а таксама чым абураецца Лукашенка і як усіх здзівілі беларускія пенсіянеры. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Учора пад Расонамі Віцебскай вобласці затрымалі адразу 350 чалавек, і аблавы такіх маштабаў у Беларусі не было ўжо даўно. Як паведамляюць праваабаронцы, затрыманымі аказаліся ўдзельнікі злёту Rainbow Family. Гэта міжнародны нефармальны рух, удзельнікі якога збіраюцца на прыродзе, прапагандуючы простае жыццё, самаарганізацыю, адмову ад гвалту і гармонію з навакольным асяроддзем. Прасцей кажучы, нешта кшталту хіпі. У выніку сем'і з дзецьмі даставілі ў аддзяленне міліцыі і склалі пратаколы за ўдзел у незаконным масавым мерапрыемстве. Некаторыя дзеці разам з дарослымі вымушаныя былі правесці ноч у ізалятары. На працягу 2 месяцаў усіх іх чакае суд. Страшны сігнал ад спецслужбаў Лукашэнкі, замах на сям'ю Святланы Ціхановскай і мутны беларускі актывіст. Нядаўна беларускія дыпламаты і сілавікі папярэдзілі Польшчу аб магчымым тэракце на яе тэрыторыі. Маўляў, нейкі беларускі актывіст рыхтуе замах на іншую звязаную з палітыкай асобу і яе сям'ю. Ну а цяпер самі ж лукашэнкаўцы назвалі імёны удзельнікаў гэтай гісторыі. Ахвярай нібыта мусіла стаць Святлана Ціхановская і яе сям'я, а злачынства супраць яе па версіі прапаганды рыхтаваў рагачоўскі актывіст Дзяніс Дашкевіч. Інфармацыя пра гэта з'явілася ў тэлеграм-канале Романа Пратасевіча, які дадаў новыя дэталі. Маўляў, Дашкевіч рыхтаваў замах на сям'ю Ціхановскай, цытата, рукамі украінцаў, пасля чаго планаваў зноў, цытата, зарабіць палітычную заяву і здзейсніць самагубства. Таксама Пратасевіч сцвярджае, што польскія ўлады прызналі Дзяніса Дашкевіча пагрозай нацыянальнай бяспецы і распачалі працэдуру яго дэпартацыі. І актывіст нібыта звяртаўся па дапамогу да Святланы Ціхановскай і дэмакратычных сіл, але не атрымаў падтрымкі, што і штурхнула яго на такі страшны план. Прычым, той Дзяніс Дашкевіч і сапраўды мае даволі неадназначны імідж. Ён былы актывіст з Рагачова, які больш за 10 гадоў кіраваў рэгіянальным рэсурсам Рагачоў онлайн. Але ж пры гэтым Дашкевіч паклёпнічаў на праваабаронцу Леаніда Судаленку, і пасля Дашкевіча раптам узялі на працу ў Дзяржаўны дом культуры. Але ў выніку былы актывіст з'ехаў за мяжу ў 22-м годзе, і пазней у Беларусі супраць яго распачалі крымінальную справу за абразу Лукашэнкі. Затым, ужо знаходзячыся ў Польшчы, Дашкевіч заяўляў, што яго вербавалі беларускія спецслужбы і схілялі яго да шпіянажу, але ён адмовіўся і перадаў усю інфармацыю польскім сілавікам. Што тычыцца цяперашняй скандальнай гісторыі, то Дашкевіч не хавае, што гаворка ідзе менавіта пра яго. Ён пацвердзіў, што яшчэ пасля першага паведамлення ад лукашэнкаўцаў пра тэракт яго правяралі супрацоўнікі польскага агенцтва ўнутранай бяспекі, але ў выніку усе пытанні былі знятыя. Актывіста не затрымлівалі і ніякіх абвінавачанняў яму таксама не выставілі. Ну а прычынай усяго гэтага стаў рэзкі каментарый Дашкевіча, які ён пакінуў у сацыяльных сетках. І вось менавіта за гэты каментарый і зачапіліся беларускія ці то спецслужбы, ці то прапагандысты і паспрабавалі раздзьмуць гучную гісторыю пра тэракт. Увогуле выглядае, што ўсё гэта было часткай хітрага плана лукашэнкаўцаў, які, праўда, праваліўся. Прасцей кажучы, яны чужымі рукамі хацелі зладзіць чарговы скандал вакол беларускай апазіцыі. Яны спадзяваліся, што палякі затрымаюць таго Дашкевіча і самі агучаць, што яго ахвярай мусіла стаць Святлана Ціхановская. Ну а пасля лукашэнкаўцы наздымаюць пра гэта кучу сюжэтаў і напішуць кучу калонак. Маўляў, глядзіце, якая страшная беларуская апазіцыя і як яна гатовая забіваць сваіх. Але розгаласу ў выніку не атрымалася, бо польскія службы бяспекі стрымана падзякавалі за інфармацыю, паабяцалі яе праверыць і на гэтым усё. І тады лукашэнкаўцы паспрабавалі самі павысіць градус і самі назвалі імёны Дашкевіча і Ціхановскай, ды яшчэ і прыплялі туды украінцаў, да якіх якраз цяпер у Польшчы расце непрыязнасць. Ну а наваліць гэтую інфармацыйную кучу вырашылі з дапамогай Романа Пратасевіча. Апошнім часам яго амаль нідзе не бачна, а яго аўтарская перадача на СТБ папулярнасцю таксама не карыстаецца. Таму зліць скандальную, на думку лукашэнкаўцаў, інфармацыю вырашылі менавіта праз яго, каб прыцягнуць да яго нягеглай прапагандысцкай кар'еры хоць троху новай увагі.
Ну а Лукашенко тым часам абураецца беларусамі, сваімі чыноўнікамі і паўсюдным беспарадкам. Сёння ён прыляцеў у Брэст, дзе наведаў электралямпавы завод, а таксама проста на месцы правёў нараду наконт жніва. Прычым, як толькі Лукашенко вылез з верталёта, то адразу падзяліўся з губернатарам вобласці Пархомчыкам наступнымі ўражаннямі. Я ожидал большего, откровенно говоря. В общем-то, неплохо, но восхищения никакого нет. Затым жа Лукашенко ў які ўжо раз панаракаў на дысцыпліну беларусаў. Самая главная проблема наша – отсутствие дисциплины. Технологической и, как говорили раньше, трудовой дисциплины. Прычым паказуха, якой яго сустракаюць, Лукашенку вельмі і вельмі падабаецца. Вот там, где я бываю в пуще, ну там так аккуратно все. Но там вычищено. Я это в мире нигде не видел. О чем это говорит? Это пуща, где люди, знаешь, так, тяп-ляп, как было всегда. Они делают идеально. В мире такого нет. Я делаю вывод. Можем? Можем. Все можем. Но если есть дисциплина. Вот где президент проехал, там хорошо. Ну я же не везде бываю. Затым ён зноў паўтарыў, што тых, хто не хоча ці не можа працаваць, ён плануе адпраўляць у войска. Ды і ўвогуле заўважна, што ад гэтай сваёй ідэі ён прама атрымлівае асалоду. Если ты не хочешь на этой работе работать, мы тебя проверим на другой работе. Нормальной мужской и женской работе в армии. Да, там, я говорил, комары, мошки и прочее, особенно на юге, даже у тебя, ты же это знаешь. Да, ну пусть там послужат. Это не какое-то там издевательство над людьми. Мы просто даем возможность проявить себя на другой работе, мужской сложной работе. Такія меры Лукашенко лічыць карыснымі для дысцыпліны, да якой ён цяпер сабраўся прывучаць беларусаў. Надо наш народ, людей, хоть это не популярно с моих уст, приучать к дисциплине. Будет дисциплина, мы все сможем. Таксама Лукашенку вельмі непакоіла, што ён праляцеў на сваім верталёце над Белавежскай пушчай і пабачыў там паваленыя дрэвы і іншы, на яго думку, беспарадак. Таму тут прагучаў наступны загад. Я недоволен, что это творится у Беловежской пуши. Надо в порядок наводить. Я не могу там все деревья поваленные вырубить, на дрова порубить и так далее. Ну, поваленные запрещает наука. Я тебе разрешаю. Все понял. Наука. У Гродні і Лідзе гэтымі днямі гучаць выбухі і страляюць сілавікі. Такім чынам праходзіць чарговы этап вучэнняў беларускага міністэрства ўнутраных спраў. У сувязі з імі ў Гродна з'ехалася самае высокае міліцэйскае начальства. У тым ліку першы намеснік міністра ўнутраных спраў і начальнік міліцыі грамадскай бяспекі Юрый Назаранка, а таксама намеснік міністра і камандуючы ўнутранымі войскамі Мікалай Карпянкоў. Галоўнай задачай такіх трэніровак застаецца падаўленне пратэстаў і адпрацоўка ўзаемадзеяння ўсіх дзяржаўных структур. Але таксама сілавікі рыхтуюцца да захопу закладнікаў і вучацца іх вызваляць. Там жа з'явіўся і міністр Кубракоў, які звярнуўся да сваіх падначаленых з новым загадам. Кіраўнік ведомства заклікаў усіх міліцыянераў яшчэ больш пільна сачыць за беларусамі, у тым ліку адсочваць настроі на прадпрыемствах, а таксама маніторыць усе дасяжныя групавыя чаты. Таксама Кубракоў пахваліўся, што ўжо даў даручэнне максімальна задзейнічаць магчымасці сістэмы распазнавання асоб і ў самыя кароткія тэрміны сфарміраваць спісы ветэранаў і дружыннікаў, гатовых стаць у строй пры ускладненні абстаноўкі. Ну а пад ускладненнем абстаноўкі тут відавочна маецца на ўвазе любая палітычная актыўнасць беларусаў. Бо раней міністр ужо адкрыта казаў людзям у пагонах, што яны павінны не проста не дапусціць паўтарэння падзей 20-го года, але нават не даць узнікнуць самой думцы пра выхад на вуліцу дэструктыўна настроеных грамадзян. Паводле яго, усё гэта неабходна пагасіць і знішчыць яшчэ ў зародку. У пінскім раёне 2 тыдні шукалі пенсіянерку, якая пайшла па ягады і знікла. Здавалася, што фінал гэтай гісторыі будзе чаканым і сумным, бо зніклую шукалі і ратавальнікі, і валанцёры, але ўсё было безвынікова. Але ў выніку 67-гадовая жанчына аказалася жывой і нават сама вярнулася з гушчару. Падчас сваіх блуканняў яна выпадкова натыкнулася на грыбніка, які і вывеў яе да людзей. Ну а цяпер спадарыня Ніна Куніцкая расказала выданню «Пінск Медыа»,
як змагла выжыць адна ў лесе. Яна кажа, што адзінай крыніцай харчавання на працягу 2 тыдняў былі спелыя чарніцы, а каб здабыць ваду, жанчына разграбала мох і сухую зямлю голымі рукамі. Яна выкопвала невялікія ямкі і засцілала іх плёнкай ад свайго дажджавіка. Туды пасля збіралася дажджавая вада, якую і піла пенсіянерка. Прычым, пакуль бабуля блукала ў лесе, яе родныя чапляліся за любую магчымасць знайсці жанчыну. Змучаныя невядомасцю блізкія нават схадзілі да варажбіткі, але тая дала трывожны адказ. Ніхто са сваякоў у такі сцэнарый не хацеў верыць. Сям'я адмовілася прымаць страшнае прадказанне і ўпарта працягвала пошукі. І, на шчасце, усё скончылася добра. Праўда, цяпер родныя хочуць купіць бабулі разумны гадзіннік з GPS-датчыкам, каб у выпадку новых прыгод яе месцазнаходжання можна было адсачыць. Іншая бабуля таксама ўсіх здзівіла, але так, што яе ўнук цудам застаўся жывы. Ну а саму жанчыну цяпер чакае турма. На Барысаўшчыне 79-гадовая пенсіянерка спрабавала спаліць дом са сваім унукам і яго каханкай. Калі маладыя людзі былі дома і глядзелі тэлевізар, праз разбітае акно бабуля абліла памяшканне гаручай вадкасцю і падпаліла. На шчасце, маладзёны не спалі і змаглі хутка патушыць агонь. Свае дзеянні бабуля патлумачыла тым, што лічыла дзяўчыну кепскай парай для свайго ўнука. Прычым раней пенсіянерка ўжо мела судзімасць за іншы падпал, і цяпер дзікую бабулю чакае крыміналка, суд і да 10 гадоў калоніі. Белстат паказаў афіцыйныя лічбы пра зарплаты беларусаў, і аказалася, што карціна зусім не вясёлая. Палова ад усіх працуючых беларусаў атрымліваюць заробак ад 1 да 2,5 тысяч рублёў, і гэта лічба да падаткаў, то бок на рукі атрымліваецца яшчэ менш. А амаль 18% ад усіх работнікаў зарабляюць у месяц ад 1500 да 2000, і гэта таксама да выплаты падаткаў і ўнёскаў. Адметна, што самых багатых і самых бедных работнікаў у краіне амаль пароўну, бо паводле афіцыйнай статыстыкі зарплату большую за 5000 маюць усяго толькі 7% працоўных, а менш за 1000 рублёў зарабляюць 6,2% работнікаў. Прыгажосць па-лукашэнкаўску. На праспекце Незалежнасці ў Мінску высеклі ўсе жывыя дрэвы і замянілі іх раслінамі ў вазонах. А беларускім блогерам далі каманду захапляцца новымі прысадамі, што тыя хуценька і зрабілі. Цяпер яны масава хваляць рашэнне чыноўнікаў ці проста пішуць пасты ў духу «Вау, якая прыгажосць». Але каментарыі звычайных жыхароў сталіцы рэзка адрозніваюцца па сваім настроі. Людзі называюць гэта калгасам і не разумеюць, чаму ва ўсіх гарадах свету дрэвы могуць расці на вуліцах, а ў Мінску іх трэба замяняць на вось такое абы што. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.